Доброго ранку. Усім салют! Ми вельми раді вітати вас у нашому Доброранку. Ми з Таней зараз до конкурсу рихтуємося. Хочете довідатися, що у нас за конкурс? Конкурс виробів з восінських даров. Ми з Лесиком вирішили зробити що-небудь з гарбуза. Яны такие розные, гэты гарбузики. Привітання! Які ви хитренькі! Без мене тут собралися і нешта розглядаєте? Кася, у нас отказная справа. Коли хочеш, можеш нам допомагати. Ой, менавіта такі гарбуз чароўная фея ператварила у карету для папялушки. Вы без мяне на бай хотели отправиться? Что ты, Кася? Мы просто думаем, что можем з нашего гарбуза зробити, каб потім на выставу аднесці. Ха, а чароўная палочка у вас ёсць? З ёй мы мигом что-нибудь вельми прыгожее зробім. Ой, калі б у нас была чароўная палочка, мы б такую выставу наладили. А мы і без палочки можем зробити і карету, і терам-терамок, і нават вялікі карабель. Корабель з гарбуза? Ну вы и придумали. А что? Трошки фантазии, трошки старанности, и все, можно отправляться у плавания на гарбузовом корабле. Толькі цур, я капитанка. Лесик, мы не супраць. Не супраць, только майстраваць давайте разом. Чароўная фея у вядомай казцы ведала, якую гародніну выбраць. Мне здаецца, што гарбуз – гэта сапраўдны кароль на гародзе. І ў мяне такое ж меркаванне. Звычайна гарбузы маюць аранжавы колер, але яны могуць быць і жоўтымі, і зялёнымі, і чырвонымі, і нават белымі, ды і памеры яго могуць адрознівацца. Можна сустрэць зусім маленькія экземпляры, а калі пашчасціць, убачыш на гародзе сапраўдных гігантаў. Вялікі гарбуз можа і паўгарода заняць. Нішто сабе! Адна гародніна, а такая розная можа быць. А мне вельмі падабаюцца маленькія гарбузікі. Я ўяўляю, што ў іх жывуць гномікі. Дарэчы, вы ведаеце, што біёлагі называюць гарбуз фруктам? О, гэта яшчэ чаму? Ён жа на градцы расце. А ўсё з таго, што ў гарбуза ёсць семечкі. За іх яго і запісваюць у фрукты. А я ведаю, што гарбузам ужо больш за 7000 гадоў. Дакладна вядома, што гэту расліну вырошчвалі яшчэ індзейцы. І лічыцца, што ў Еўропу гарбузы прывёз Хрыстафор Калумб са свайго падарожжа ў Амерыку. З гарбуза не толькі вырабы для выставы можна зрабіць, але і розныя карысныя рэчы для дому. Некаторыя народы плятуць гарбузовыя коўрыкі, а яшчэ робяць посуд. Але мне падабаецца самы знакаміты гарбуз, з якога атрымалася карета папялушкі. Давайте зараз падумаем, як будзем рабіць карабель з нашага гарбузіка. А гледачам мы прапануем паглядзець цікавы мультфільм. Мы ведаем, як будзем рабіць карабель з нашага гарбузіка. Але зоймемся гэтым адразу пасля заняткаў. Каб нашы гледачы не сумавалі, мы прапануем ім зараз паўдзельнічаць у невялікай ранішняй віктарыне. І маё першае пытанне будзе такім. Адкажыце, калі ласка, якая гародніна ў перакладзе з італьянскай мовы называецца залатым яблыкам? Так, хто ў нас знаўца замежнай мовы? Лесік, дай невялікую падказку. Добра, гэтую гародніну можна сустрэць і ў нашых агародзіках. Ха, я заўсёды лічыла, што яблыкі растуць у садзе, а не ў гародзе. Адказ і просты, і не вельмі адначасова. І некаторыя нашы гледачы ведаюць яго. Якія малайцы! Напэўна, адказ далі тыя, хто вывучае італьянскую мову. Хутчэй тыя, хто шмат чытае. А што за залатыя яблыкі ты загадаў, Лесік? Гэта ўсім знаёмы памідор. Ух ты, ніколі б не падумала. Доўгі час еўрапейцы не ведалі, як падысці да гэтай гародніны. Якой яго часткай ласавацца? Калі памідор толькі пачынае спець, ён і сапраўды вельмі падобны на маленькія яблычкі. А вы ведаеце, што ў час рыцарства самай папулярнай гароднінай была цыбуля? Фу, я цыбулі не вельмі люблю. Але яна такая карысная. Гэта так.
І старадаўнія рыцары гэта добра ведалі. І нават на цыбулю абменьвалі тых, хто трапіў у палон. Цікава. І колькі цыбулін каштаваў один рыцар? Хачу, каб нашы гледачы падумалі над адказам. Сярод нашых гледачоў ёсць тыя, хто вельмі любіць гісторыю. Яны зараз жа могуць даць адказ. І колькі ж цыбулін давалі за палоннага рыцара? 8. Лесік, ты хацеў сказаць 8 мяшкоў ці 8 кілаграмаў? Не, усяго 8 штук. Разумееце, наколькі каштоўнай была гэта гародніна? Усё правільна. У адной цыбуліне столькі вітамінаў, яна ад кожнай хваробы можа захаваць. Так што мы ўсім раім часцей ужываць цыбулю ў ежу. І будьце здаровымі. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. Дарэчы, добры мультфільм таксама дапамагае стаць здаровым. А гэта як? Ён стварае добры настрой. І чаму яшчэ мы яго не глядзім? Сядайце зручней, мульцік пачынаецца. Цікавы мультфільм. Я люблю гісторыі пра добрых сяброў. І мне такія падабаюцца, калі адзін аднаму дапамагае, падказвае. Кася, а табе такія падабаюцца? Што? Што вы там гаварылі? Кася, ты пра што так задумалася? Прабачце, я не чула. Пра што вы пыталіся? Мы гаварылі, што нам стане падабаюцца гісторыі пра сяброў. А табе якія мультыплікацыйныя гісторыі падабаюцца? І мне таксама. А яшчэ усе гісторыі пра прынцэс. Я заўсёды уяўляю сябе адной з іх. І менавіта зараз ты якраз і уявіла сябе такой прынцэсай. Зараз? Не, зусім не так. У мяне былі вельмі навуковыя думкі. Ух ты, Кася, на цябе гэта зусім не падобна. Я і сама ад сябе такога не чакала. Але раптам узнікла ў мяне пытанне. Ці ёсць рыба, якая можа абагнаць вялікі сучасны карабель? Вядома, многія рыбкі вельмі хуткія і вяртлявыя. За імі не угоніся. Цікава, якая ж рыба самая-самая хуткая? Лесік, ты ведаеш адказ? Раскажу тое, пра што сам не так даўно даведаўся. Самую хуткую марскую плыўчыху завуць рыба-ветразнік. Ух ты! Яе плаўнік і сапраўды нагадвае ветразь карабля. Гэта рыба можа нават скакаць над паверхняй вады. Пры гэтым яна ўмее складаць свае плаўнікі ў спецыяльную адтуліну. І якая хуткасць можа быць у ветразніка? У сярэднім 100 кіламетраў у гадзіну. Гэта хутчэй імчыць машына на заграднай шашы. І некаторыя рыбы могуць рухацца яшчэ хутчэй. 174 кіламетры ў гадзіну. Такую паспрабуй дагнаць. Яна лёгка можа апярэдзіць любы карабель. Гэта так. Рыба-ветразнік яшчэ і даволі вялізная рыба. Важыць больш за 100 кілаграмаў. Ды і маленькія рыбкі яе баяцца. Яна іх лёгка можа праглынуць. Так, і дзе плавае гэтая хуткая рыба? Сустрэць яе можна ў Індыйскім і Ціхім акіяне. Яна любіць цёплую ваду. Менавіта так. Многія рыбаловы мараць, каб на іх кручок трапіўся ветразнік, але не многім так шчасціць. Такую паспрабуй яшчэ выцягнуць з вады. Але ўсе рыбаловы ведаюць, што гэта рыба занесена ў чырвоную кнігу. Таму яны могуць толькі хутка сфатаграфаваць унікальнага жыхара акіяна і адразу пасля гэтага адпусціць у ваду. Калі б я адпраўлялася на рыбалку, я б толькі так і рабіла. І я таксама. А яшчэ прапаную лавіць на крючок цікавы мультфільм. Сёння у нас так многа ўсяго запланавана. Я хвалююся, каб усе справы паспець зрабіць. Паспеем. І да выставы цудоўна падрыхтуемся. У нас усё атрымаецца, таму што мы будзем працаваць разам. А ўсім нашым гледачам мы жадаем цудоўнага дня. А зараз невялікі падарунак для нашых гледачоў. Яшчэ адзін мультфільм. Мы жадаем усім добрага настрою. І не забудзьцеся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!